Алена Кіш – мастачка-вандроўніца, чые фантазіі расквечвалі суровы побыт людзей. Яна хадзіла па вёсках Случчыны і малявала дываны з львамі, жырафамі, райскімі птушкамі. Жыццё Алены Кіш абарвалася ў 49-м годзе. Яна скончыла з сабой, утапіўшыся ў рацэ. Маляваныя дываны з'явіліся ў Беларусі ў 20-е гады. Часы былі вельмі цяжкія. Але людзям хацелася шчасця. Да таго ж дываны мелі практычную карысць. Іх часта замаўлялі як падарункі на вяселле ды іншыя святы. Быў попыт, з'явілася прапанова. Мастакі-самавучкі пайшлі ў народ. Сярод іх Алена Кіш. Гэта быў спосаб пракарміцца, робячы тое, што любіш. Алена нарадзілася на Случчыне ў сям'і сялянскай, але незвычайнай. У вольны ад працы час усе займаліся творчасцю. Старэйшы брат Мітрафан славіўся як лепшы ў ваколіцах цесляр. Малявалі сёстры Алены. Сама яна засвойвала тэхніку маляванак з дзяцінства. Звычайна дываны рабілі на грубым палатне, нават сшытых кавалках мешкавіны. Палатно пакрывалі чорнай фарбай і ўжо на чорны фон наносілі каляровы малюнак. Вядома, што Алена хораша спявала, ведала нямала народных песень і з асаблівай пяшчотаю ставілася да жывёл. Аднавяскоўцы лічылі Алену хворай. Сёння ёсць меркаванне, што мастачка сапраўды мела псіхічнае адхіленне. Алена малявала дываны з казачнымі і экзатычнымі сюжэтамі. Асноўных сюжэтаў 3: ліст да каханага, дзева на водах і рай. Людзі верылі, што маляваны Аленай ліст да каханага прыносіць шчасце незамужнім дзяўчатам. Лічыцца, што вобразы з дываноў Алены Кіш звязаныя з біяграфіяй самой мастачкі. Яна малявала жаночую долю і ўласныя мары пра рай. Маляваны рай. Так і называецца фільм пра Алену Кіш, выпушчаны Галінай Адамовіч. Мастачка пачала хадзіць па вёсках на пачатку 30-х, каб карміцца самой, не абцяжарваючы родных. На час працы спынялася ў замоўцаў. За працу брала ежу. Звычайны кошт – мех бульбы. А ўвогуле, што дадуць? Перад Другой сусветнай вайной Алена жыла з сёстрамі ў Слуцку. Пасля вайны ўсе перабраліся ў вёску Грозава да малодшай сястры Ніны. Яна адзіная выйшла замуж. Алена сваёй сям'і так і не займела. У пасляваенны час людзі замаўлялі маляванкі ўсё радзей, а потым зусім перасталі. Прыйшла механізацыя і мода на фабрычныя вырабы. У той час знаходзіліся дабрадзеі, якія называлі Алену гультайкай, нахлебніцай, абураліся, што яна не працуе ў калгасе. Усё гэта прывяло Алену да глыбокага крызісу. У 49-м годзе яна скончыла жыццё самагубствам. Ёй было 60 гадоў. Работы мастачкі і звесткі пра яе самую сталі вядомыя толькі праз 30 гадоў. Дзякуючы іншаму мастаку, Уладзіміру Басалыгу. Ён бачыў маляваныя дываны Алены Кіш у дзяцінстве. Уражаны знайшоў іх праз шмат гадоў, правёў рэстаўрацыю і паказаў на выставе народных дываноў у 78-м годзе. Пазней мастак прапанаваў сваю калекцыю Слуцкаму краязнаўчаму музею. Аднак там вартасці ў маляваных лебедзях не ўбачылі. У выніку дываны перадалі ў Заслаўскі музей, дзе і сёння захоўваюцца работы Алены Кіш.